Уявіце сабе, што адно з самых вялікіх рашэнняў у гісторыі рэтэйлу, якое прынесла мільярды долараў, пачалося з палявання на дзікоў у шведскіх лясах. У 1946 годзе малады і амбіцыйны швед Эрлінг Персон адправіўся ў падарожжа па пасляваенных Злучаных Штатах і быў літаральна ашаломлены маштабамі гандлю. Яго вельмі ўразілі вялікія універмагі, дзе адзенне прадавалася па нізкіх коштах, але вельмі хутка і ў велізарных аб'ёмах. Персон вярнуўся на радзіму з ідэяй, якая тады здавалася мясцовым бізнесменам абсурднай. Навошта прадаваць адну дарагую рэч, калі можна прадаць 100 танных, але зрабіць гэта прыгожа? Так, у 1947 годзе у невялікім шведскім гарадку Вестерас з'явілася крама жаночага адзення пад назвай «Hennes», што са шведскай перакладаецца проста як «яе». Гэта была рэвалюцыя ў духу часу. Жанчыны пасля вайны хацелі выглядаць модна, але не мелі шалёных грошай на куцюр'е. Персон зрабіў стаўку на дэмакратычнасць і каласальныя аб'ёмы. І бізнес пачаў расці як на дражджах, пакараючы адну шведскую правінцыю за іншай. Але сапраўдны маштаб гэтая гісторыя набыла ў 1968 годзе праз тое самае паляванне на дзікоў, калі Эрлінг вырашыў выкупіць краму для паляўнічых і рыбакоў Маўріц Уітфорс. Персона цікавіла не зброя, а гатовая гандлёвая плошча ў Стакгольме і магчымасць пачаць прадаваць яшчэ і мужчынскае адзенне. Стыхійнае зліццё двух брэндаў спарадзіла сусветнага гіганта, якога мы сёння ведаем па двух літарах – H&M. На змену бацькоў прыйшоў яго сын Стефан Персон, і менавіта пры ім у 1970-е і 1980-е гады кампанія пачала экспансію ў Еўропу, выйшаўшы на брытанскі і нямецкі рынкі. Стефан зразумеў, што адной таннасці ўжо мала, бо людзі сталі больш патрабавальнымі. Тады брэнд прыдумаў геніяльную і адначасова небяспечную формулу – хуткая мода, fast fashion. Гэта бізнес-мадэль, дзе адзенне з подыумаў ператвараецца ў гатовы тавар на паліцах крам усяго за пару тыдняў. Кампанія інвеставала мільёны ў лагістыку і каласальныя фабрыкі ў Азіі, каб апярэджваць тренды і прадаваць рэчы па кошце аднаго абеду ў кавярні. Як вы лічыце, ці магчыма стварыць якасны і прыгожы прадукт, калі яго галоўная мэта быць вырабленым максімальна танна і хутка? Сапраўдны пік росквіту наступіў на пачатках 2000-х, калі H&M шакаваў свет высокай моды, абвясціўшы аб калабарацыі з Карлам Лагерфельдам. Гэта быў абсалютны шок. Люксавы дызайнер стварае калекцыю для мас-маркету. Спачатку гэта лічылі дзіўным, але ў 2004 годзе усю сумесную калекцыю ў крамах Нью-Йорка і Лондона раскупілі літаральна за гадзіну. Продажы ўзляцелі да нябёсаў, а капіталізацыя брэнда пачала вымярацца дзесяткамі мільярдаў долараў. H&M заваёўваў Амерыку і Азію, адкрываючы па некалькі соцень крам за год. Аднак менавіта ў гэты момант абсалютнага трыумфу кампанія зрабіла сваю самую вялікую памылку, якія гісторыкі моды называюць крызісам перавытворчасці. Заслепленае поспехам кіраўніцтва працягвала нарошчваць аб'ёмы, ігнаруючы той факт, што рынак пачынае змяняцца, а інтэрнэт-гандаль набірае абароты. Кампанія проста загразла ў лішках тавару. У 2018 годзе, як гром з яснага неба, прагучала лічба, якая шакавала інвестараў і эканоміку. На складах H&M назбіралася нераспрададзенага адзення на суму 4 мільярда долараў. Гэта быў велізарны фінансавы і экалагічны тупік. Амаль адначасова кампанію накрыў хваляй каласальны міжнародны скандал. Яны выпусцілі рэкламную фатаграфію з цемнаскурым хлопчыкам у худзі з надпісам «Самая крутая малпа ў джунглях».
Свет літаральна выбухнуў ад абурэння. У паўднёвай Афрыцы раз'юшаныя пратэстоўцы грамілі крамы брэнда. Знакамітыя прадстаўнікі брэнда, такія як спявак The Weeknd, публічна разрывалі з імі кантракты. Спявак адзначыў, што быў шакаваны і збянтэжаны гэтым здымкам і заявіў: «Я глыбока абражаны і больш не буду працаваць з H&M». Акцыі кампаніі на біржы паляцелі ўніз, страціўшы мільярды долараў кошту за лічаныя дні. Гэта быў самы нізкі пункт у гісторыі шведскага гіганта, калі рэпутацыя брэнда была знішчана, а склады ламаліся ад непатрэбных рэчаў. Што, на вашу думку, горш для сусветнага брэнда? Страціць мільярды долараў на складах ці цалкам знішчыць сваю рэпутацыю з-за паганага маркетынга? Трэба было прымаць вельмі рызыкоўнае рашэнне, і сям'я Персонаў пайшла ва-банк. Яны прызначылі на пасаду генеральнага дырэктара Хелену Хельмерсон, першую жанчыну на гэтай пасадзе, якая да гэтага кіравала аддзелам устойлівага развіцця. Яна пачала жорсткую аптымізацыю. Кампанія зачыніла сотні стратных крам па ўсім свеце, перанакіравала мільярды ў лічбавізацыю і пачала маштабную піар-кампанію па перапрацоўцы адзення. Гэты камбэк вярнуў веру інвестараў, і да 2021 года прыбытак зноў пачаў расці, дасягнуўшы каля $1,5 мільярда чыстага даходу. Але сучасная крытыка брэнда застаецца бязлітаснай. Эколагі і актывісты абвінавачваюць H&M у грынвошынгу, імітацыі клопату пра прыроду, бо бізнес-мадэль хуткай моды па сваёй сутнасці застаецца разбуральнай, спальваючы тонны адзення і выкарыстоўваючы танную працу ў краінах трэцяга свету, дзе людзі працуюць за капейкі ў жудасных умовах. Так, калі адзенне не прадаецца, гэтыя брэнды яе проста спальваюць. Замест таго, каб аддаць людзям, якім гэта адзенне патрэбна, напрыклад. Як вы ставіцеся да хуткай моды, ведаючы яе сапраўдны кошт для экалогіі і чалавека? Давайце вернемся да нашага пытання ў пачатку. Прычым тут паляванне на дзікоў? Справа ў тым, што без гэтага палявання і выпадковага набыцця паляўнічай крамы Маўрыц брэнд H&M назаўжды застаўся б маленькай лакальнай сеткай жаночых сукенак у Швецыі. Менавіта азарт, гатоўнасць рызыкаваць і спалучэнне неспалучальнага стварылі імперыю. Галоўны практычны урок гэтай гісторыі для кожнага з нас просты. Поспех часта хаваецца там, дзе вы яго зусім не чакаеце. Але каб яго заўважыць, трэба мець смеласць выйсці за рамкі свайго звыклага бізнесу і пераглядзець правілы гульні. Калі вам спадабаўся гэты глыбокі разбор, калі ласка, паставце падабайку. Падпішыцеся на канал, націсніце на званочак і падзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. Дарэчы, мне стала цікава, як вы называеце гэты брэнд H&M. Я заўсёды гавару на амерыканскі, англійскі манер, але я чула, што людзі гавораць па-рознаму. Напішыце мне ў каментарах, вельмі цікава. Дзякуй за прагляд і да сустрэчы ў новых выпусках. Хай жыве беларускамоўны YouTube!